Я слаўлю край, у якім нарадзіўся. Гэтыя словы належаць пісьменніку з-пад Ганцавічаў Івану Лагавіновічу, якому днямі споўнілася б 75 гадоў. Аднавяскоўцы, калегі па пяру і прыхільнікі творчасці успомнілі таленавітага чалавека. Падрабязнасці ў матэрыяле Тацяны Болтуць. У сельскім доме культуры вёскі Малькавічы, што ў Ганцавіцкім раёне, сабралася амаль уся вёска. Іван Лагавіновіч – самародак, таленавіты паэт, сапраўдны сын сваёй зямлі, а яшчэ гэта просты, сціплы і добры чалавек быў. Цяжка мне было, калі ён ляжаў у бальніцы, я тэлефанаваў яму, і яму ўжо мала заставалася жыць. І які гэта чалавек, які супакойваў мяне. Хоць я вельмі турбаваўся за яго стан здароўя і казаў, што ўжо мне мала заставалася, гэта адчуваць вельмі цяжка было. Але мне вельмі радасна за тое, што ён памыліўся у тым, што ён піша тут, што хутка вы забудзеце мяне, неправда. Помніць і дзякуй Богу, каб яшчэ доўга помнілі. Скончыўшы 7 класаў, Іван Лагавіновіч з'ехаў на Ўкраіну на доўгія 36 гадоў. Вучылішча, армія, нялёгкая праца шахцёра на Донбасе. Менавіта там моцна падарваў здароўе, а калі вярнуўся на радзіму, пісаў. Толькі па-беларуску, а ўсе свае грошы пускаў на выдавецтва уласных кніг. Зборнік «Палыновыя кветкі» быў нават адзначаны абласной літаратурнай прэміяй імя Уладзіміра Калесніка. З творчасцю Лагавіновіча землякі бліжэй пазнаёміліся дзякуючы былому дырэктару Ганцавіцкай бібліятэкі Тамары Валуевіч. Доўгі час яна падтрымлівала перапіску з паэтам. Сваімі вершамі і услаўляў мінулае, і меў клопат пра сённяшні дзень і даваў наказ нам на будучыню. Наказ вельмі просты, каб мы не забыліся сваіх каранёў, каб мы памяталі, як ён кажа, што мы беларусы і неслі горда гэта слова праз усё сваё жыццё. Сёння на словы верша у Лагавіновіча землякі ганарова складаюць песні. Сцяжынка крута ў бок паверне, нырне ў пустынь, як у туман. Шуміць чарот і гнуцца вербы, там, дзе Каб мацней гучала слова літаратара, а памяць пра яго не згасла, землякі вырашылі ўшанаваць паэта і месца, дзе ён нарадзіўся. Ужо хутка ля Малькавіцкай бібліятэкі ўстановяць камень з мемарыяльнай дошкай, а назву «За прапасць», так называецца вёска, дзе нарадзіўся Лагавіновіч, абавязкова атрымае мясцовае кафэ ці крама. Тацяна Болтуць, Юрый Плінда, абласныя навіны, Ганцавіцкі раён.